Для большасці людей рыбалка пераважна прыемнае баўленне вольнага часу і адпачынак на прыродзе. І улоў не галоўнае. Рыбная ловля – это, грубо говоря, отдохнуть душой. То есть, грубо говоря, выехать в выходной день и просто вот с природой соединиться. Да я, по большому счету, даже рыбу не ем. А вот отдохнуть, грубо говоря, да. Процесс, обязательно процесс. То есть, грубо говоря, наживить, закинуть и просто сидеть, ждать, отдохнуть. Стаўленне да браканьерства у Дмітрия Сидоровича однозначно адмоўнае. Никогда такого не уважал. То есть, нет. Даже. То есть, даже если что увидеть, это сразу, даже мои знакомые все сразу кидаются, чтобы они сложились и уехали. У мінулыя выхадныя супрацоўнікі абласной інспекцыі аховы жывёльнага расліннага свету правялі прафілактычны рэйд, каб данесці да рыбакоў і паляўнічых правілы паводзін, а таксама алгарытм дзеянняў пры выяўленні фактаў браканьерства. Такія размовы праведзены больш чым з 250 жыхарамі і гасцямі рэгіёна. Але, гэта часта бывае, былі выяўлены і тыя, хто лічыць навакольнае асяроддзе сваёй уласнай кішэняй. Житель Баранинского района установил на водоеме сети. И пойманная рыба в пересчете на денежный эквивалент составила ущерба природе более 100 базовых величин. Данные материалы дела переданы в следственные органы. Супрацоўнікі Брэсцкай абласной інспекцыі аховы жывёльнага расліннага свету звяртаюцца да ўсіх неабыякавых людзей. Пры заўважаных фактах браканьерства адразу паведамляць у інспекцыю з указаннем месца, дзе гэта адбываецца. Юрый Печур, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».